На наступному тижні у Клімовичах розпочнеться 16-й міжнародний фестиваль дитячої творчості «Золота пчолка». На 4 дні з 1 і по 4 червня Клімовичі перетворяться у столицю Великого свята дитинства. Сьогодні фестиваль чекає більш за 700 удільників з 8 країн світу. У першиню поудільничать у гэтым дзіцячым фэсте плануюць госці з Фінляндыі, таксама прыедуць калектывы з Кыргызстану, Румыніі, Сербіі і традыцыйна Расія, Украіна, Малдова і, канешне, беларускія выканаўцы. З кожным годам, кажуць арганізатары, фестываль пашырае сваю геаграфію і набывае аўтарытэт на міжнародным узроўні. Адзначаецца рост прафесіяналізму вакалістаў і танцораў, музыкаў і журы. Праслухоўванні сёлетняга фестывалю будуць доўжыцца на працягу усяго дня 2 і 3 чэрвеня. Таксама гасцей «Золотой пчолкі» чакаюць кірмашы выставы, дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва дзяцей і дарослых, канцэрты, традыцыйны конкурс малюнкаў на асфальце і дзіцячыя дыскатэкі. Сёлета ўвогуле «Золотая пчолка» плануе пашырыць колькасць фестывальных пляцовак. Арганізатары абяцаюць шмат сюрпрызаў. Мы планируем яркое очень открытие детского фестиваля. Ну, один из секретов таких можно рассказать, что детки наши будут приезжать на главную площадку на различных видах транспорта. Транспорт предоставляют те жители, у которых есть эксклюзивные какие-то единицы мотоциклов, мобильных машинок и так далее.